Щось АБС упав. Пробач. Ага. І YouTube порвався, як завсюди любить робити. Кулера така. А, так, стрімер-боту вернуть думаєш. Ну, так само чомусь упав. Мішає, він виживає. І Explorer упав на. Частково. Мені пуск трошки попердолила. Мені старт докладніше. Хуль плашки позникали. Зараз ще ревод треба буде перезапустити. Ой. Все. Позачерговая рулетка. О. Просто как перезапустить. О, Спанч Боб віншують з киришками. Телефон пригрівся. Добренько, добренько. Добраниш, Фоксі. Рад був побачить. Як уж все діло. Так, а що ж не так? Ага, Брама повинна була розбуритися, до речі. Блять. Мне подается, распрацовщики объебались с сеткой. Ебать. Карацей. Яны... Брама повинна была зникнуть. Але ее проеб. Гэты дынаміт ён стаіць не на гэтай браме. А АБС упаў. Як і звычайна адбываецца. Толькі якого хера ён зараз упаў, калі па нагрузцы... Зараз скажу. Не, ну... Так, 60 видеокартка... 60 ЦПУ. 60-75. А аператыўка чамусь у столь стушыцца. Ой, 99%. А як? А чаму? Стукаецца. А гэта редактор мап 4 героя, дзе пераклад кампаніі робіцца. Аператыўкі просто вось у столь яна ўся. Я не разумею, куды яна ўсё падзелася. 19 гигов АБС. Ты што, ёбу даў? Ну, гэта я да АБС звяртаюся. Я ж толькі што яго перазапусціў, што самае цікавае. Ну, спадзяюся, пратрымаецца. А якого хера? Пиздец, тут крацей, чат, мы эту кампанию не скончым, бо... Я не могу потрапіць до города, які трэба захапіць, бо... Тут праёб. Не ведаю, як так сталася.
Блин, не наблизить неяк. Падаецца сетка ўсё ж таки, ну. Трошечки таго. Ці я, можа, калі тут щось перакладаў, праябаўся быў. Грамоту, ці што? Ну, гэта рофл. Ты мне ніяк ні корм не захапіць цяпер. От так ось. Тэарэтычна, я, канешне, магу зараз, блядь, гэта ўсё перапакоўваць. Выносіць змены. Потым трэба будзе мапу перапрайсці, таму што захоўванні утрымліваюць нават мапу, якая была да змен. Ебануться. Що робити? Ну тады будзе стрым хуйні, пакуль што. Боже, як гэта ўсё рабілася, уже забываўся. Давно гэтага не рабіў. Угу. Так, редактор, я, падаецца, не змяняў. Ага. Кредит змяняў трохі.
Займемся нудной працей, да. Listen to our text. Я не изменял, ну ладно, уже открыл, так. Зробим. Так, strings text. 5 жнивня сегодня изменял. Adventure Object. Что все змены были? Другого соковика 26-го. Ну, окей. Так. Ось артефакти, де артефактові там часто щось змінилося. Тридцятого липня. Пошли зміни. У білдинг сніпи все добре. Не, 5 лютого. Давайте перекомпилируем. Почему нема кнопки назад? Buildings. Save. Right. Combat obstacles. Що это? А, відповідаєш, не треба перекладати. Creation abilities. Можливо, щось зміняв, до речі. Ні. 15 вересня, окей. Далее Creature Banks. Где я не бачу. А, може не треба там зміняти, ладно. Самі creatures. Ага.
Полмесяца тому змена была. А, з однорогами проебал. Heroes. Навряд чи были змены. Не, у Шиковику были. Ну ладно. Интерфейс. Измен не было. Random names. Не было. Skillwise не перекладався. Skills и spell. Skills докладно было. — 21 липня этого года. Так, и spells. 27 жнивня. Spells не изменялись. Окей. Радки есть. Campaigns. Ось наши винесенные измены. Так, мне треба бачити структуру. Game Apps Campaign. Так, Strings и Table треба сюди запхати. Давайте-ка зробимо так лепее. Так, Strings у нас все збирається. Ага. Sound. Навряд я щось зміняв. — 13 снежня. Это у нас появится день релиза, по-моему. Помальше. Фонд не изменялся у нас.
Фейдарис, до речі, не пам'ятаю. Ой, боже, а куди я запхав-то його? Так, 25, 25, 25. Ну, не изменялось, ладно. Такие срачи у меня, конечно, утычки с перекладом. Видео так само у нас не изменялись. Не требуйте, будзе не памятаеце, будзе на аўтаматычна ўсё вытасць по кантэйнеру пачання. Стоп. А што я пачаў дадаваць, калі компания это не того не додал. Так, Game Apps. Campaign. Ага. Storm Campaign. Так, Table додал, Strings. Campaign Editor. Ага, есть. Sound. VoiceOver. Single. Storm Campaign. Шрифты. Капец, один глядач. Так. Просантика. Дали скрипт додаем. Теперь
Саму тэшку шрифтову. Так, Bitmap Pro, меню, main. Угу. Так, и Bing. Тэшку. Да. Ладно. Додало. Ну, все, спадзяюся, нигде не объебался. Так. Battlefield contain updated. Давайте сюда и закомпиляем. Save. Ой. Малые танчики, дякую велике за рейд, танчики рейдерам. Якся маєте? Як у вас Star Wars прийшли? Вітанки, як не знайшли, цікаво. Так, у нас тут теоретичні герої, просто я зараз поправляю хіби, які вже стали критичними при перекладі. Ой, яме, пробачте. Настільки, що те саме, там неможливо зараз скончить кампанію смерті. Вітанки, мозик, Юквазан, вибачаюсь. Нормальдосик, чил, дуже Star Wars. Кайфово. А я ось на війні гуляв, я тільки колись у те саме Jedi Academy, Jedi Outcast. На Survivor, кажуть, щось трохи сатирись, не було тут нічого такого. А у нас четвертые герої Меча і Магії 4. Ось, покольки я сам займаюсь перекладом, я тут сутыкнуўся з нейкай праблемай. Ці то распрацоўшчыкі пакінулі момант адзін зараз кажу. Ці то я аб'ябаўся неяк пры перакладзе і змясціў выпадкова вось гэтую браму ад месца з вось гэтымі штукамі, якія павінны былі знішчыць пасля забойства галоўнага лихадзея. А што я паказваю? Я геній. А вывесці на экран? Вось, карацей, гэтая брама, і гэтыя штукі, яны стаялі тут трошки вось адсунутыя, вось так. І яны не знішчылі браму, і я застаўся ў пастцы. Вось, амаль прайшлі. Все слушно прочитал. Добре. Так, він класний, але там багато дослідження і бектрекінгу. Угу. Здорово. Ну, вось адчайны свет, вось усе гэтыя пакута. Я думаю, буде просто лінійна. Ну, вось такого кшталту гульняў щось апошнім часам не хапае. Вось бяруць, выпускаюць те саме. Адчайныя светы. А што я там пакутую? Праз барду чацвёртую я пакутую. Боже, там гэта адкрыты свет. Жалеза перагружанае. І ў мяне падае плынь, якая перадаецца на стрымінгавы, ну, карацей, жорстч. Падавалось бы, там паграфіцца нічога такога, але затое вось прыстанак 9 кайфы
Даволі калідорна, прыгожа капец. Не параўнаць з той брадой і просто ідзі сабе разважайся. Так, зараз я тут кампіляваў трошки. Мне цяпер трэба дадаць всю эту гульню, толькі давядзецца мне гульню закрыць. Редактор закрыць. Я спадзяюся, перад тым як кампіляваць, я гэта самае. Змены захаваў у кампаніі, бо будзе непрыемна. Інакш. Так. Пам. Дейта. Ну, з Богом, спадзяюся. Нічога не налажаў, бо я ўжо даўно не кампіляваў, пераклад трошки захрас уже паўгады як вісіць, толькі в управленні хібаў. Хіба што ідзе. 3DO. Так, ну, вядома, зараз нічога не выправіцца, бо тут захоўваецца мапа яна ў гэты сам, як ён завецца, у сам файл захоўвання. Ну, давядзецца зараз перапрайсці гэты сцэнар. І пабачым, запрацавала ці не запрацавала. А я, дарэчы, не праверыў, ці то яно... Триггеры не проверил. Зараз. Так, потом с подземья. Килгор. У нас вот тут. Ой, Калибар, Килгор. Боже, шо у меня уже в голове. Так, проиграе. Эффекты, скрипт. Defend Hero. Правда. Что? Тогда есть бесперапынные подети, что? For. Не. Incoming. Ну, лос. Под шасси. Инкорм, угу. Destroy gate. Чакай, а где перамены спрацоўвае? Щось я не зразумеў. Маў не зразумеў. Трупс. Ага, ему подмацаванне насылаецца. Можа у самім галдаце? Он там пачынае. А, я уже пачынаю па земе таксама. Вось тут ён пачынае. Уже зараз знайдзі то яшчэ триггер. А, гейт. Ёсць, гэта яно і было. Ладно. Об'ябаўся. Int for incoming. А дзе я гэты гейт бачу? Мя. Шо, як у вас справы? Так. Я ж здесь бачыў гейт. Дзе гейт бачыў? Мя. Destroy gate. Размешчаная падзея. Выдаць аб'ект пад маркам з назвай гейт. Выдаць скрыпт. А дзе сама падзея? О, ось тут наламанае ў мапе. Real world. Destroy tree. Gate. Що за холера?
Ой, пробачте, що тишиня, щось таке. А як так отрималося? Холера, мені тепер треба оригінал компанії. Пуф. Зараз поглядім, як воно там було. Пу-пу-пу-пу-пу. Дес. То я накосячив. Unholy Braids. Ні, это розпрацовщики накосячили. От так ось, бляха. Тут нема ніякої події. Окей. Треба мені тут розміститися, так отримлюється подія. При переході брама знищилася, хутчэй за все. Здурнеть можна. От так ось. Що, некий текст з голови написати, що? А тут подія. Так, об'єкти мапи пригод. Боже, а куди я розмістив вистави? А ось вони. Стоп! Бляха, мне доведется на новую компилировать все. Ну, амаль все. Компанію на нову закинуть. Так, я щось не розумію. Ой боже. Не, як не захопити Нікорому таким випадком? Бо, як виявляється, там в этой штуке не знищали перешкоду. Я зараз можливо херні наробив. А что не так? Сима, кроме когось. А чому я не мог пройти? Бля, подається я лох.
Еба, я лошара, все добре тут було. Ой, божечки ты мой. Все добре тут було. Так. Поспешил. Ну, зато и обновил то, что я додал. Бляха, мне зараз треба все на новое запаковать. Desk campaign. Стоп. Это ж не обновленное. Storm, Des. Updated. Game Apps campaign. Заменить. Так. New. Контейнер. Додать. Table. Пошел. Strings. Company editor. ТТшка. Sound. Single. Storm. Шрифты. Так. Что выдалить? Updated save. З'явилось, все откомплектовало. Герой уходим знову. Боже, щось мені ресурс едитора вам подчинено. Ладно, открывано. Так, редактор map можем отчинить новое. Усё, так, вертаемся в замок зараз. Теперь шкода не знішчаная. Я калібар забіў ці не забіў? Я штось ніхера не разумею. Не, мне ўсё адно шлях блокуе. А чаму?
А, бо нападение стартует. Блять. Ой, складана. Где там проеб? Defeated hero, правда. М, 4 плюс 1 бегущий день. Не, это на початку было. Там что загинули. Бляха, я просто не разумею, где там, что не так. Иду эти треки. А, 4 ранку, холера. А як? Это разове дома. Тут просто умови. Ну, да, вордом не кором. А я не разумею. Просто з назви гейт видаліть. І ніякої умови нема. Щось жорсткий тут косяк некий. Я чогось не бачу. Directions. Камень, значит, неправда. Просто текст. Так само же просто текст. Нормально, что? А. Диш, может быть, скрыт. Enemy. А зеленый портал, до речі, это у нас что? Там я вынимал.
А, ну я сюди трапляв. Якийсь об'єкт із назвою Gate. Чакай, ну я калі праходзіў скрозь партал, я павінен быў зачапіць гэтую падзею. А чаму яна не спрацавала? Все ж таки праёбу нібы нема. Трошки прасцей, чым я думаў. Так, Defeated Hero. Прапаная падзея, він... Гэта атрымліваецца не знішчэнне брамы ідзе. І Defeated Hero, правда. Ага. А шо не так-то? Я можа неяк так на... Прайшоў, што не зачапіў і... Блядь. Зараз паглядзім. Карацей, гледзячы па мапе, мне трэба... Мне трэба просто падысці героем да гэтай брамы. З таго, што я зразумеў. Не. Чомусь не спрацоўвае. Destroy gate. Сур'ёзна? Толькі калі камп'ютар сюды патрапіць? What the fuck? А ён сюды не патрапіць. Бо ён заблакаваны там. Божечки. Так, пишу, давайте планую сюда, блять. Ну, усілякие. Каб дэклада ніяк не припусцілася. Ось одна галочка ўсё спсавала. Вось, чалавек павінен быць. Атрымліваецца, скрыт зламаўся вось на гэтым моманце. Бо калі я тэлепартаваў сюды, тут уже павінен быў пачацца варушняк з Нікоруму. І з падзем'я мог пачынаць прыходзіць той жа ўжо. Калібар. Ці то я аб'ябаўся галку не... А я магу праверыць, дарэчы. Я ж арыгінал дастаў. Вот. Не апошні сцэнар. Не, гэта яны аб'ябаліся. Ой. Галочкі чалавек няма. Падзея не спрацоўвае. Камп'ютарны гулец туды патрапіць не можа да гэтай брамы, бо ён ужо заблакаваны там усярэдзіне. Ебанісь. Вось дзе ў нас праёб. Окей. Так, тады, бляха, захоўваю, кампілю на новую. Да ё-маё. Ты ж змяніў? Зараз праверу ўжо.
А, ну, все. Сдурнеть можно. Что я роблю? А що я собрався додавати цікаво? Зміни я заховав, а компанію саму, бляха, ну. Геній на коте, ну. Не перенес в той билд. Ось, і перекладаєш і проєби розпрацовщика виправляєш. Щось так ось. Бо уже некоторые виправляв. Так, шрифти додав. Головне меню. І вставки. Save as. Все, выходим с гульни, выходим из редактора. Заменяем черговый раз. И все ж таки доведется нам сценар перепройти. Блять. Красная его. Все, можно нормально захопить гульню теперь. Так, я текст на новый зашитать уже не буду. Мишка, что голову ломаешь, капец. Зато ее апошнія правки, які були, які мне вока милили трохи іншим часом. Теперь гульня у нас. Хера цікавого. Ось вам і пройшов хутенько почний сценар, який на маленькій мапі. Пригода розтягнулася. Ну, зато і критичну калеру знайшов.
Дальние сильно, непогано. Возьми. Давай. Двуручный меч лепи. Спанч Боб, ничего с керышками. Файн. Во, куди йти цукерки? Уявляєш, дебагінгом займатися довелося. Ай. Так, довгий меч. Очка ліковання. Ай, не потрапив. Ж треба було їм так об'єбатися, та? Де? Але. А, так, я еще не пришел в почтовую браму, там пока можно не глядеть. Тут просто захопляемся. А, перейдіть, до речі, у нас якраз на дальнє пошкодження сюди, воно. А, я наставник снова навыки наведал. Вот так вот.
Так, ось як тільки опинимося на тим боку, це вже буде те, що треба. Ось зараз, по ідеї, повинно було спрацювати. Во, все, зникла перешкода там. І тут так само дерево зникло. Чекай. Не впевнене. Це все то добре. А, там можна пройти, все добре. По правому боку. Ось гэты лес, він виглядає непроходним, але там є проход. Ой, а що? А що за нове повідомлення? А. Обновление стрим роботи вийшло. Ще бета зрозумів. Усё, а теперь скрипт працуе. Гэта уже вольны там перасоўвацца по правой частцы мапы. Калі, конечно, не будзе героя. А я даже могу поглядзець. Там карчма адбудаваная. Там є ў гарнізоне 18 ўзроўня некрамант. Карчма збудаваная. Бог він може. А щось не бачимо, до речі, у гарнізоні, каб він там був. Але він є. Де вона не? Бегай, захопляет там все, что я завоевал. Гад. Місце что-то привід. Ой, зараз будуть тут блукать, бесить мене. Блин, треба не забыться поставить инкогнит той самой запись стримов, яке порване.
Клипчик какие-нибудь на тикток треба скинуть. Да, стрим умею. Нормально. Такое. Дивно, чому з нікорму вирушника нема? Ну ладно. Бля, еще можливо підозрюю ще один баг. Не хочу я не критичне управлять. А, не. Я про що говорить, ні лапу не зрозумів. У меня все одно досвіду не хватить. Я в очі діопсія не бачу за 69 тисяч. Ладно, можу просто дерево використати. Не збираю стільки. Це дрові, що тут є. Чого ще? Мастерская магия смерти. Отбудовывать забылся. А кто тут? Было здорово. А что тут на 4 уровне? Выклик мертвых, массовая слабость. Ага. Ну.
А я золотую копальню нават не захапіў. Во здурнеў. Нашуся тут як придурочно. Палец мокаў не збудаваў, не вечно то, що збираўся ўжо поставить его. Это я было докопал. Все, пиздую замок. Це саме курка, яка Фуксі пішила. Все, сядет. Смотри, да. Фу, выкинь радость. А, я разогнался. А в Арсенал не треба наведать. Зёлки мои зёлочки. Забылся об их зусім. На все гроши просто затарю. Простенько надеется, бля, не могу открыть заклинул здесь. Непонятно. Так, заморки, гуляйте.
Ага. Ну, щось принципово не захапляе рудню і лесапільню. Знаешь, сильно копаем, что мы с ней захотели. Ну ладно. Калера, мне зараз може так і не пошансує, каб він вийшов з замку і я там адаблоги гуляв. Слышь, Калибар, не хочешь прогуляться, что там в замку поселся? Сядись, курва. Пердить. Ага, и проси там нервы. Не? Куда собрался? Куды? А, вот. Напал. А ты ж курва. Пуп-пуп-пуп-пуп-пум. Да-да. По-доброму там треба у замку посесть. Ага. Что ж замковая история? Выходь давай. И садись, курва. Ой. Там прочнулся у нас. Ну ничего. Ігор може, до речі, пойти на Рию. Что херовое дома. Ага. Чудовно, блядь. Угу. Можливості вишить ворога. Ну, от не благо.
Давайте не корм захватим. Такая. Мяне галдату сустрэлі як героя, калі маё войска ўвайшло праз чорную браму Нікорма. На палову нябожчык, крычалі яны. Жыхары горада называлі мяне абаронцам, бацькам галдатам, бо я прывёў іх дзяцей дадому. Яны ішлі побач з маёй калонай, і адзін за адным знікалі ў натоўпе, вяртаючыся да сваіх бацькоў. Я загадаў знішчыць дзіцячыя загоны, а потым пачаў рамонт пашкоджання пашкоджанага аблогай горада. Трэба было шмат працаваць, але гэта быў мой горад. Цяпер я ведаю, што мне не варта было аддаваць яго калібару. Я галдат на палову нябожчык, кароль Некраса, і планую ім застацца. А час спливає, до речі. Треба щось робити. О, чудовно. Той самий сценарій, що у нас повторився зараз. Я зараз захопляю город. І він мусить бути вимушений напасть. Що це все? Ага. Було. Лондон зняв з мене смерця. Чекай, я давайте яшчэ лепей зраблю. Я перед ягоным нападом взяли твердости, взяли силы. Курва, а гэтым разам я заблокаваў тут не было больше все. Уже по. Він же ж баф із зелю не зняв, інше. Зняв. Ось щоб собака стукула. Я, ну, конечно, не завижу, что здесь дольно блоковать.
У нас контратака отмеливает смоки. Ага, ну это добро. Лечь. Опача. Папам. Паузу довяже отрутне спорадження. Это кепска. Блять. Пусть колено доползает, тады ГГ. Давай изменим на правую вежу. У них два можно. Ой, я по их могу сразу стрелять. Хуй ты обосрался, придурок. Ты дебил, блядь. Будучись. Взял, обосрался и все сравнился. Ебать. Взяла инфу. Ну, дальнюю вижу. Да что за холера? Хули обсирается? Придурок. Ни одной адеквинша. Что мне по зельях еще было? До обновления спасибо. Такая. Уже не пытаюсь меньше иммунитет наврать, мне это допоможет.
Гибкость. Атаку. Моральку какую. Да, руки, Макс. Блять, ну хули ты уебки долетаешь-то, ну. Над смоках. Ну, давайте придурков яких-нибудь наймем, на яких именно триггерились. Четвертые героя. Бляха, да шо ж я объебался так, ну. А хули они теперь заблокованные были? Ну, четвертые героя. Ее стрельба. Я ж ненавижу их ставил, ну. Споражение. Крупное. Обосрался, придурок. Блять, да як он заеб? Обсиранец. Не важно, шо. Та я ведаю, что ты ще сценаром косяк сценару виправляв, компілював 3 рази навіть перекомпілював. Покуль знайшов, где тут косяк был. Ну давай Калибара застрелим першим. Какого же я? Знову обосрався. Ну що ж ти робиш? Ні, лежи ви. Игрыш не втирается. Ну давайте Цербера. Ну зараз перемог, треба було Калібара першим. Ну
это герой сам, это не воин. Ну все, мы перемогли уже. У его что, тактика была? Хули они такие ватные стали уже одразу? Ну вот не поглядел. И у его... Не, артефактов, блять, своего не было. Бомбас. Да все от бомбасів. Ну все перемога. Мені цяжко зрозуміти сусвет, який допускає знішчэнне цэлай планеты. Што пераможа ў гэтым бясконцым канфлікце? Разбурэнне ці стварэнне? Адзінае, што я ведаю дакладна, гэта тое, што ніколі не варта цалкам пакладацца на адзін бок. Калі хочаце выжыць, трымайцеся паміж імі. Усё астатняе гэта ўжо проста фанатызм. Я галдат напалову нябожчык. Ваш збаўца. Ой, боже, кринж. И что? А, и два раза сценар треба было перепроходить, бо там софтлог был. Мышка добре, 100 000 разов переписанная. Ну так это мой голос, мне не подобается. Глядел. Так, что я. А, я хотел поглядеть Калибара. Там. Калибар. Тимаин. Демон. Имена. Тимаин тактику. А ты курва. Район у нас уступает. Чекай. Что подается? Ось он тут. Ага, майстерская тактика. А я навык не поглядел. 29 уровень, но... Усё. Компания смерти у нас пройдена. Проверенная. Намевка озвучення, но... Кринжучення. Худшей. Ой, так. Человеческий не заходим. Ну так, компания Хаус у нас тільки зосталася. Ось тут кайфово, тут не мама і голос. Тут треба жануть. Who's going to miss a man who never did anything unless it put gold in his pocket? In fact, Captain Black knifed his own brother over a few. Ну, бо я перекладом займаюся. Bowl of porridge. Huh. That's my daddy. Good riddance, I say. І калі што, там, ну, у мапах усё ў скрыптах больше запісана. Тут в адрозненне ад тройкі такія добрыя скрипты, могу сказаць. Ось тут это умовы, калі там што. Так, это где-то дзеянне з умовай падаецца. Дзеянне з умовай, ага. Ось пераменные и всякое такое призначаются там героям. Ну, тут просунутая система, видно. І таму вось яно распханае па ўсёй мапе. Ну і трэба вось, калі перакладаеш, яшчэ і глядзець, дзе там што, якія скрипты могуць быць захаваныя. Напрыклад,
Дарэчы, гэты тэкст у мяне зараз не высвечваўся, бо я спачатку гэта некраз захапіў. Я спрабаваў выклікаць у сябе гнеў, на які, улічваючы абставіны, я маю поўнае права, але ў мяне не атрымлівалася нават падумаць кепска аб сваім былым гаспадары. Калібар быў маім выратавальнікам, настаўнікам і гаспадаром на працягу столькіх гадоў, што я думаў аб ім як аб сям'і. А цяпер яго няма, ён знішчаны, і я застаўся сам. Мне падабаецца думаць, што на самой справе ён загінуў падчас расплаты, а не ад маёй рукі. Так лягчэй. Ну, Фоксі, не ведаю. Будзе гатовы ці не будзе гатовая. Ну, вось, карацей, таму і трэба мне тут у рэдактар паўсці, ўсё рэдактаваць. І да таго ж, вунь, памылачкі выпраўляць. Бо у кампаніі жыцця там, ну, конечно, такая не крытычная хіба была, там просто ва ўмовах было напісана, каб не загінуў пэўны герой, а ён пры гэтым прызначана было да атраду, дзе знаходіцца герой. Гэтая падзея аб паражэнні. Ось. І трэба было прызначыць менавіта самому герою. Просто можна было выпхаць гэтага героя з атрада або перамесціць у іншы, і ўсё, тая падзея пераставала дзейнічаць, бо той атрад пераставаў існаваць. Такі за шакаладку. Такія справы. І щось яшчэ нейкі хіба я сустракаў, падаецца. Ну, тут была крытычная проста. Бо не знішчаліся перашкоды тут, і я не мог патрапіць да Некраса, і вораг таксама, ну і тут таксама перашкода. І вораг там таксама не мог бадзяцца. А праблема была вось у скрыпце, які тут размешчаны. Калі мы сыходзім з падземнага царства ў першы раз, мы тут праходзім скрозь гэтую браму, заходзім у гэты партал, з'яўляемся тут, і павінна была спрацаваць падзея, якая б знішчыла вось гэтую перашкоду і, адпаведна, вось гэтую. І атрымлівалася так, што я ніяк бы не мог захапіць спачатку Некраса, а потым забіць Калібара, гэта нашы ўмовы перамогі, бо спачатку я павінен патрапіць сюды. А адсюль праход ідзе толькі вось сюды. Сюды трапляем, гэта аднастаронні партал, з якога выйсця няма. Мы сюды вяртаемся, іншага выйсця ўжо няма, той партал, па якім мы ішлі, ён знішчаецца аўтаматычна. Ось, і застаецца толькі той заблакаваны. І ўсё, і ні туды, ні сюды. І праблема была ў тым, што распрацоўшчыкі праябаліся, я праверыў гэта ўсё ж такі з баку распрацоўшчыкаў, бо дастаў арыгінал ужо не зменены. Мажліва, можа, я тую галку згубіў быў ці не. Вось тут просто галачка «Чалавек» не была выбраная. І то бок актываваць гэтую падзею мог толькі камп'ютар, калі ты трапляў бы сюды, а ён сюды ніяк бы не патрапіў. Паражэнне? Ну, ёсць умовы паражэння. Разнастайныя, можна прызначаць адрозненне ад дэфолту. Параза, паражэння. Рэдактар добрая. У-трэціх, які там просто лепіш усё на мапу, выбіраеш з пэўных умоў, перад вызначаных там щось. Горад захапіць, усіх захапіць капальні, знішчыць пашварану, паспець у тэрмін і ўсё, што там ёсць. Тут же ж варыятыўнасць значна больш. Бо або ты просто пакідаеш, не даеш нейкі скрыптовы, просто трэба вынішчыць усіх, або можаш просто прызначыць ужо іншыя умовы перамогі і просто вось скрыптовую частку дзесьці там у скрыпце на лагічным завяршэнні мапы дадаць він да пэўнага гульца перамогу. Ну, карацей, так. Я ў свой час бавіўся з ім.
нават пачынаў рабіць нейкую мапу РПГ, дзе ва ўмовах адной мапы там пачынаў адбудоўвацца замак, тады спачатку проста артефакты даюць, там умоўную квест табе выдаюць, і ён далей па прагрэсіі ідзе. Ну, то было даўно, там мапа даўно знікла. І для таго ж там толькі пачатак быў. Двое матросаў прынеслі тоўстае цела майго бацькі на край дошкі. Яно абгорнута кавалкам ветразя і абцяжарным мяшком з тымі ж пакрытымі золатам свінцовымі манетамі, якія ён часта плаціў за ежу. Якімі? Усе позіркі спыніліся на мне, яго дачцэ, адпаведна на новым капітане. Ад мяне чакалі, каб я сказала некалькі слоў. Але што я магу сказаць пра чалавека, якога я б і сама забіла, калі б ён не сустрэў свой лёс раней за іншага пірата? Гэты мяшок з мясам калісьці быў Блэкам Балфурам, сказала я досыць гучна, каб пачула ўся каманда. Я ніколі не сустракаў чалавека, якога б не падмануў, не збіў і не забіў. Я радасна закрычалі. Трымаючы ў руках пляшку, я выйшла на дошку. Дрэва хісталася пад маімі нагамі, пагражаючы зламацца пад цяжарам столькіх людзей. Але я ігнаравала небяспечны скрып. Зубамі я выцягнула корку, дарэчы. Ось памылачка, пайшоў управляць. Ці не? Каго што? Так, а як гэта тады? Курок. Блядь, старник отъехал. Ну вы жартуете. Ну, можна просто інше слово використати. Не пробку, а корок. Ну, ми ось і проходимо, виявляємо помилки яще. Тому. І мені старник потрібний. Корок. Кого что? Корку все ж. Так, творчий Ким Чим, местный кого что? Так, только мне треба компанию ту открыть. Chaos. Так, вытянула корпус пляшки. Заховаю. Ностальгия и выправление помылок. Но, в факте. Трымаючи в руках пляшку, я вышла на дошку. Дрова хісталася под ногами, погрожаючи сломаться поддержанием стольких людей, але игнорировала небеспечный скрип. Зубами я вытягнула корку з пляшки и вылила большую частку яе змесціва на тело человека, який дал мне жыццё. Потом я выплюнула корку. Вот так ось. Два разы у нас слово сустракаецца. Выплюнула корку и допила рэшту. Добра, кивнула я маракам. Я откинула пляшку, калі матросы кинули Блэка Балфура у мора на пачастунак для акул. Каб пачаставаць акул.
щось я сумніваюся трошки зараз. Ласунок може. Ті... Ладно, почастунок пойде. А что ты не спишь, Фокси? Може і більше строкатися слово, імени, назви, і щось там є ще, ізі. Знов взагалі ноль. Так, на першасунак для акул. Калі мы рыхтавалі цела сёння раніцай, я таёна падрэзала вяроўкі, якія ўтрымлівалі гіры, што былі прымацаваны да трупа майго бацькі, каб мора раз'ела іх праз дзень ці два. Дарэчы, я быў сумняваўся, падаецца, наконт гір. Зараз ваге. Не, гіры ўсё ж такі. Блэк Балфур нейкі час будзе спяваць. Гэта не спеў, тут маць на ўвазе, а менавіта як садавіна нейкая. Не, ну так и будет. Это я уже проверял. Так, Блэк Балфур нейкі час будзе паспяваць на дне Залатога мора, а калі гіры адляцяць, яго цела ўсплыве на паверхню, дзе некалькі шчаслівых акул атрымаюць смачны абед. Я усміхнулася гэтай думцы. Так табе і трэба, ціха сказала я, каб ніхто не пачуў. Я зусім не здзівілася, калі ў момант, калі я ступіла на палубу, мой жывот уперлася лязо. Мало хто з піратаў прыме жанчыну ў якасці капітана, і першы памочнік майго бацькі, Гары Гордзі, быў якраз такім чалавекам. Я чакала, што ён зробіць свой ход, таму і схавала пару кінжалаў пад свабоднымі рукавамі сваёй белай блузкі. Я хацела, каб выглядала так, нібы я без зброі на гэтай цырымоніі, і стала прывабнай мішэнню для такога баязліўца, як Гары Гордзі. Зараз яшчэ є сумнівы. Блузка так і будзе. Окей. Я ухілілася ад яго шаблі, але недастаткова хутка, каб пазбегнуць пякучага ўдару над маім пупком, а потым адскочыла з меж яго дасяжнасці, калі экіпаж акружыў нас. Я сціснула зубы ад болю. Чаму так доўга, спытала я. Я ўсё яшчэ не дастала зброю. Няхай Гордзі думае, што ў яго перавага. Людзі дурэюць, калі думаюць, што маюць уладу. Я хацеў выказаць павагу твайму бацьку, пакуль яго цела яшчэ над вадой, сказаў Гары Гордзі. Дзіўна, мой бацька ніколі не паважаў цябе. Ён заўсёды казаў, што ты дурнейшы за бруд. Вось чаму ён пакінуў цябе першым памочнікам, бо ты занадта дурны, каб бунтаваць. Ты зашмат гаворыш, дзеўка. Гордзі яшчэ раз тройчы кінуўся на мяне, але ухілілася ад усіх ягоных атак. Меч супраць бязбройнай жанчыны. Не зусім справядліва, праўда? Дай мне хаця б кінжал, сказала я, калі першы памочнік спыніўся, каб перавесці дыханне. Не, ды і ты не жанчына. Добра, сказала я, засунуўшы руку ў рукавы кашуля. Тады скарыстаюся сваім. Гордзі міргнуў, занадта позна зразумеўшы, што я не такая бездапаможная, як ён меркаваў. А я скарысталася гэтым момантам здзіўлення, каб кінуць свой першы нож. Ён упіўся парукаяць у яго правае сцягно. Пасля гэтага шабля саперніка ўжо не мела значэння. Ён кульгаў і не мог трымаць мяне на адлегласці доўга.
Я танчыла вакол яго, здзекалася з яго і яшчэ некалькі разоў яго парэзала. Калі мне на гэта надакучыла, я так хутка абкруцілася вакол першага памочніка, што ён ўсё яшчэ стаяў да мяне спінай, і паклала канец яму жыццю. Яго жыццю. Ну так, яго жыццю. Я показала сваім крывавым кінжалам на цела гордзя і сказала: «Кіньце гэта забор, і хай хто-небудзь вымые яго кроў з майго корабля». Спанч-Боб віншуе з цукерачкамі. Яшчэ зайду, телефон на зарядцы, а ведь ты чуў буквально гарыць. І гэта айфон? Што так уж паводзіцца? Так, ну давядзецца нам убраць з сабой піратаў, бо яны даволі нулёвыя пакуль што нашы героі. І яна тут не сама. Тауні, Балфур. Ну, ты разумееш, і сістэма, кого трэба падтрымліваць. Це дуже важко. Ну так, особливо коли графік збитий. Ще глядіть щось цікаве, вугля. Так, не взяв сьогодні. Учора я загадал экіпажу адплываць да штармавога праліва. Паколькі першы памочнік быў мёртвы, навігацыяй занялася я сама. Тое, на што мой бацька быў няздольны. Да гэтага часу каманда, напэўна, цікавілася, якім капітанам будзе Тауні Балфур. Магчыма, яны нават пыталіся, што я задумала, куды я іх веду. Няхай сабе цікавяцца. Гэта атрымала ў іх у напружанне. Збянтэжаныя людзі рэдка бунтуюць. Стук у дзверы вырваў мяне з думак. Уваходзьце. У каюту ўвайшлі два маладыя матросы. Здавалася, яны не ведалі, навошта іх выклікалі. У аднаго не хапала зуба, а на шыі быў чырвоны сып. Я нагадала сабе ў будучыні не дакранацца да гэтага чалавека. Другі быў светлавалосы і прыгожа. Ты Дрыден, так? Звярнулася я да другога. Паколькі некалькі гадоў была сярод матросаў, я ведала ўсе іх імёны. Але гэтага прыгожага хлопца бацька наняў у апошнім порце, таму я не была добра з ім знаёма. Так, капітан, сказаў Дрыден. Я чула, ты умеешь читать и писать. Так, капитан. Мой батька был писцом у Эрафии. Мы были у моря, когда пришла расплата, растлумачил Дрыден. Добро, у меня есть задание для вас обоих, сказала я, поднимаючись. Я обошла стол и присела на его край. Спускайтесь вниз и знайдите фарбу. Мне все одно, який колер вы выкарыстаеце. Потом идите на корму и сдярыце слово на корпусе и замените на новое. Мужчины кивнули. Я вырашила пераназваць карабель майго бацькі. Ён, як звычайна, без якой-небудзь фантазіі назваў яго «Чорная смерць». Мне заўсёды не падабалася гэтая назва. Якую назву вы жадаеце, капітан? Дикая лисица. Так, капітан, сказали яны і хутка выйшлі. О, лисица. Ой, ось. Але Фоксі уже пайшла. Мяне ён графік сну пастаянна збіты, таму для мяне гэта норма. Ну так, тое ж самае. Для мяне збіты, хутчэй, гэта калі я сплю уночы, просыпаюся раніцай. Якщо треба на роботу зранку, тоді дуже швидко і графік наладиться. Но... Калі кудись треба зранку, я наадварот яшчэ горш заснаю. Я ж тогда уже не сплю. Такая вось холера.
Не наоборот, где не сплю, а ночью не. А, не, ну, так я так само, я ж... Я зараз літерально у день не сплю. Стоп. А хули у меня стрим рвался? What the fuck? Калі ён бляха. Я разумею, калі АБС адліцеў, ці ўсё ж таки ён парваўся, калі АБС адліцеў. Показывала, што нібы не. А чаму зараз толькі абвестка прыйшла ад пачатку стрыму? Што адбываецца? Я высынаю о 5 і 6, тому що мені треба вже 3-4 години дня бути на ногах. Ну так, я пам'ятаю. А що серйозно, говоримо на приколі? Ні, так я вже давно так сплю, що у день. Я кажу, що для мене не норма, худший, коли это... Я ночью сплю, а просинаюся зранку. А так я у день звичайно сплю. До вечора. Не, просто щось я не зрозумів. Я тільки зараз звернув увагу, що стрім 2 години йде, то бок він порваний чомусь. Ладно. І чомусь ось літерально 2 хвилини тому у ТГ там каналі було об тим, що стрім почався. Дивно. Не пам'ятаю, коли прикидався зранку. Ну... Не, ну... Трошки у мене бувало періодично, коли я там відсинався. І не виходив у ефір. Бо спав. Ну, це, звичайно, надовго щось обставин не управляє. Ви що, літерально, як він тормозив дуже моцний стрім? А, ось зараз було там десь кілька хвилин тому? Тормозив. А може бітрейт там падав і того я там порвав мне? Не, таймер обновился 2.13. И битрейт на месте. Ну, на норм. Ага. Дивная холера. Щось дивне відбувалося. Ну, може, це правда бітрейт. Не, ну, кажу, з того боку все норм було. Ну, може, тоді він не там. Ось так. Свіжовикопаної ями торчить старий морський куфор, а знак черепа і скрижованих косток каже про те, що це був закопаны пиратский скарб, але при ближайшем разгляде выявляется, что куфр пусты. Не зусім. Некий дурень покинул капелюш моряка на дне куфру. Вітанушки Undercover. Це той єдиний мод на HD, якому вже 10 плюс років, чи якийсь новенький. Напевно, той, що 10 плюс.
Я, дарэчы, яго таксама в рапер той пераклаў. Ой. Вось гэтыя менюшкі. Напэўна, ён. 22 год. Ну, не тое, кап, можа і абноўлены в рапер. Другий год. Ну, щось обновили, но я думаю, наколькі. Не, калі бітрейт ва ўсіх было гала, ну, бітрейт в сэнсе у мяне там сыпаўся. А, так, чекайте. А не. Яны ж не ведаюць магію хаосу, но... Не атрымаць штрафу пры заходжанні на карабель або спуску з яго... Цудоўная рэч. Дуже маленький інтерфейс. Ну, яго не павялічыш, справа ў тым, што там шрыўты, максімальныя памеры, зараз скажу. Так. Это запакаваныя. Ой, а дзе ж арыгінал-то? Это запакаваныя. То ўвогуле меню. Там таксама контейнеры. Та що ж ти будеш робити? А де? Я зараз покуль знайду ти бітмапа. А, вот, DDS-ки по мерам. Самый буйный шрифт у гульні это 36 и это 7 на 36 пикселей. Ну, не обовязково 7 на 36, залежить от символя, конечно. Припустим, литера C 21 на 36, но это самый буйный. А не то, як подусюль. А тут ідзе от 10 до 36, і от тут от 14 до 20 інший шрифт. І ще зовсім маленький 5, 6, 7. А гэта та пятерка, гэта у нас зараз скажу, припустим, та ж літера C. Ага, как я тут ще побачу. Дается вот это. 6 на 10. Померы. Да нет, там вариков скоріше... Так. Фігня скін баунсі, але там і вон там більше шрифт, але і то неудобно. Но тут справа в тим, що я не ведаю, як тут воно було з шрифтами увогуле. Шрифти у сутності компілював інший чоловік. Ось по-білоруськи. Я там тільки змінив під наші літери. Графічні файли, бо яны тут трошки ў хекс фармаце гэтыя шрифты зробленыя. І гэта зусім там поўны гамон. І як яно сябравала з інтэрфейсам, я не уяўляю просто. Колькі сімволаў у тэксце. Як яно будзе размяшчацца хутчэй па інтэрфейсу, як яно будзе распаўзацца, і гэта ўсё. Калі павялічваць тыя шрифты. Бо у сутнасці ж гэта проста ўжо фіксава... Тыя меню, гэта ж яны фіксаваныя відарысы.
фіксаваных памераў. Бачу, просто цалкам усё перамалёўваюць, ой, не, там не уяўляю. Мне і так сваю халеру тут хапае. Стоп, я не ўзяў досвід? Не ўзяў досвід. Лох. Щось Гірлі не пошансавала на бой. На русалок я, напевно, пакуль не попруся. Символ услуги пикселя. Хаус. Компания Хаус, самый початок. Мы литерально только что скончили кампанию смерти. Апошні сценар, який проходиться хутка і займає там паўгадзінкі дзесь, у мяне расцягнуўся, бо знайшоў крытычны баг. А поўдня я выйшла з каюты. У адной руцэ я атрымала кінжал, а другую карту, над якой працавала апошнія дні. Я мэтанакіравана падышла да галоўнай мачты і прымацавала карту да дрэва. Вся команда до мяне. Гляньте на гэта, крикнула я, адыходзячы, каб маракі маглі сабрацца вакол мачты. Я узлезла на скрыню, прывязаную да палубы, як на сцэну. Калі ўсе разглядзелі карту, я ўзняла рукі, каб прыцягнуць увагу. Паглядзіце сюды. Хто мы такія? Людзі мора, доткнулся некалькі чалавек. Я паматала галавой і крикнула. Няўжо мы так падобныя на звычайных сухапутных свіней, што даюць сабе прыгожыя імёны? Хто мы? Собаки, подонки, злодеи, забойцы. Все это было так, але нарэшце адзін з іх выкрикнуў правільны адказ. Мы пираты, сказаў нізкі мужчына з квадратнай сківіцай і пагульнай галавой, намазанай алеем, каб яна ззяла пад сонцам. Мы яго звалі Анрок Голы, адзін з прэтэндэнтаў на ролю першага памочніка. А калі б я дазволіла вырашаць праз двубой, хто стане першым памочнікам, я паставіла на яго. У Арнока былі кулакі як камені, і ён быў добра вядомы сваёй здольнасцю цярпець боль. Яго перадплечы былі пакрыты ружовай зарубцаванай скурай. Вынік шматлівых ставак, што ён зможа пратрымаць руку над поламі удвая даўжэй з любога іншага. І ён ніколі не прайграваў. А яшчэ Арнок быў дасведчаным мараком і штурманам. Але ці можна яму давяраць? Хоць ён не здаваўся амбіцыйным, немагчыма было сказаць, што ён думае пра службу пад камандаваннем жанчыны. Добра, сказала я, паказваючы на лысага мужчыну. Усе мы піраты, але мы не адныя такія, хіба не так? Як там кажуць, у Златым моры больш піратаў, чым той рыба. Я зрабіла паузу, каб гэтыя словы адклаліся ў іх галовах. І мне трэба было доўга думаць, каб прыгадаць, як подлы капітан Свіфт нядаўна забіў іхняга ўласнага капітана. Прыкладна палова нашых бітваў гэта сутычкі з іншымі піратамі, а не з гандлёвымі караблямі. Я даўно зразумела, ніхто з іх не атрымліваў такіх прыбыткаў, якія можна знайсці ў Златым моры. Мой бацька, прыцягнула я, састарэў. Яго тактыка была састарэлая, нават яго думкі былі старымі. Вось чаму ён памёр. Гэта новы свет, ён патрабуе новага мыслення. Некалькі маракоў у адказ на гэта радасна закрычалі. Гэта былі тыя, хто ніколі не любіў майго бацьку. Але тыя, каго мне сапраўды трэба было пераканаць, былі паважанымі людзьмі, накшталт Арнока Голага, які шмат гадоў быў верны Блэку Балфуру. Што вы хочаце зрабіць? Перабіць усіх іншых піратаў? Спытаў марак недзе ззаду, дзе я не магла яго бачыць. Не, гэта заняло б шмат часу. Я збіраюся заваяваць Залатое мора. На гэты раз большасць каманды зарагатала. Але гэта нічога. Яны не верылі ў мяне. Пакуль што. Але прынамсі, яны мяне баяліся. Як вы збіраецеся гэта зрабіць? Спытаў Арнок. Спачатку заваяваў штурмавы праліў, адказала я, паказваючы на карту, прышпіленую да мачты. Дарэчы, у гэтай кампаніі самая большая колькасць тэксту. Прыматовая кампанія хуяна кайфовы сюжэт, але там праябаліся вы што, распрацоўшчыкі, ці не ведаюць, ці гогаўцы, не гогаўская версія, бо на моманце, калі Калібар забіты, адтуль нельга выйсці з таго свету.
подземного света. Просто праз одну непраставленую галку. Можа, як раней, мы будзем фільмы глядзець і працаваць над перакладам. Но я пакуль... Я маральна ўсё яшчэ ніяк не падрыхтуюся. Да таго ж мяне тут трэба яшчэ вырашаць праблемкі розныя. Ось, прыйшоў ўжо сноў, трэба аптымізаваць усё. Досі яшчэ ўсё адно яшчэ OBS адлятае. Зараз яшчэ клопат з маніторам. Що я не зможу перевести нормально? Не. А, блядь. Перше опошнє. Ай, що я буду тлумачити? Що, убан? Где тут? YouTube. Это на ютубе там. Ха-ха-ха, кот играет. Боже. Не, Макс. Это на ютубе. Звоник там чули, это просто мне обещает, что повторение на ютубе пришло. Так, ну, на конт АЕ, глядя, я як перекладаю, з моїми відами ангельської, я якраз користаюся різними сервісами. Спочатку я там DeepSeek використовував, DeepL у нас без VPN я не мог там користатися, але, подається, користався по тому виніку, і Гуглом. Ну, зараз амаль набор той же саме, засталися DeepSeek, Lara Translate, ой, не, DeepL, Lara Translate і Google. Ось, і справа в тим, що кожен з них видає яку-небудь херню. І у виніку я там об'єдновую, щось редактую, ось це все, я певну кількість радков, на які я там вилучав, я просто беру з 3 перекладчиків і вже роблю щось з гэтага. З гэтым працуем. Да ё-моё, да что такое? Я ж забанил. Ой, хомяк, здоровки. Дякую за подписку на ютубе. А шо, як ти ся маєш? ГПТ... Ну, ГПТ і Gemini мають обмежування на... Не, ну Gemini, ладно. Обмежування... Коли просто працювати менавіта з чатами, просто закидувати, йому туди ніби особливо нема. ГПТ обмежування докладно має. Треба там уже набивати підписку. Просто файл не закинеш. До того ж, я файлом тут і не закину, бо я працюю з редактором зараз. Ой, так, треба туди переключити. З Твіча перейшов на YouTube. Я зрозумів, хомяк, я здогадався. Так що, як ся маєш? Як справи? Так, я, короче, працюю з редактором, а тут справа у тым, што гэта не нейкі файл з тэкстам. Гэта менавіта мапа, па якой распханыя падзеі. Вось, прыпусцім, сюды прыплываем, і тут падзея лендинг. Вось, у нас тут розныя падзеі, яны размешчаны зусім па-рознаму. Могуць яны ўвогуле быць схаваныя там дзесь у горадзе, прыпусцім, захоплены, вось тут можа штось быць. Во, дарэчы, ёсць. Я атрымала галову ў прахалоднай вадзе, вось. І тут трэба гэта ўсё адшукаць. Таму там так з мапамі ўсё так проста не атрымаецца. Інтэрфейс тое, што я перакладаў, гэта ўсё іншае. Ну, там, канешне, можна было файлам, але там ангельскай пазначаны радкі, да якіх там суадносіцца што. І трэба, каб ён не перакладаў там. Конечно, можна задаць умовы, і каб не праябаў нідзе ніякую коску. Або паставіў дзвюкосі, дзе патрэбна. Бо там CSV фармат,
Гэта тэкставыя табліцы, а яны вельмі адчувальныя да фарматавання. І калі там щось не так, дзесь коска пойдзе не так, пахерыцца рэшта файла. Ну, дакладней не пахерыцца, а просто структура паўся зламаецца. Яшчэ і лайк ліпеў. Дзякуй, хомяк. Дякую, прыемна. Думаю, Cloud Sonnet 5 буде добре всеправити, але дорого. Ну, до того ж, усё адно, хутчэй за ўсё, якія-небудзь хібы знойдуць. Я ўпэўнены. Мне падабаецца больш-менш як варачкі перакладае, але самае цікавае, яна перакладае падобна з Google. Структурна. Не. Clara Translate. У любым выпадку штось да будзе. Я і за сабой памылкі знаходжу таксама. Пасля таго, як там щось паўпраўляў ужо з іхняга боку, дык што ж тут казаць. Я вже за всі ці АІ плачу, мабуть, 150 бачей кожен місяць. Ого! Сколько у тебя там подписок? Обернуть можно. Не, ну для працы это треба будет. Как на ніякі абмежаванні не трапляць, я думаю, що треба. Эльфы, не, поехали город захоплять. Атулия. А это тайна совесть? Не, это не тайна совесть. О, тут для прикольно можно захопить маяк. З мне размаўляем наконт перакладу, тое, што хто за іншых там будзе лепей перакладаць. Шишек. Криштальное зрание. Ну, такое себе. GPT Cloud, ще курсор, 3 підписки. По 50 бачей підписки? Здурить можна. Просто справа яшчэ тым, як яны перакладаюць імёны. Это мне трэба гласары яшчэ рабіць, тут же артефакты узгадваюцца, усялякае такое. Я, калі трэба, я звяртаюся да файлаў, якія там уже перакладзены ў самой гульне, табліцы артефактаў. Ось, каб нічога не разбягалася. Каб щось падобнае было напісана падобна. Клауд 100 бачей, а типа 25 десь. Ого! Не холера ён каштуе. Ты Клауд. І гэта на месяц здурнець. Ну там нейкая ультра подписка, напэўна. Ці там адзіная такая. Середня? Діабнеться. Ну, Клауд кажуть, так, він самий розумний зараз ніби. Ліміти дуже швидко жири токена. Ну, з підпискою так хоч і вже ж обмежування-то нема. А він таке робить, що піпець, якщо в правильних руках.
Я вось натыкаўся быў ну дакладней не тыкаўся, а просто гульнявыя ТВ-каналы, на якія падпісаныя, там перыядычна щось могуць закідаць навіны пра шаішкі, і там щось было за шаішкі, якія гульні пішуць. Клауд таксама там гэта можа, я так разумею. Завжди є обмежування, не глядячи на таку дорогу підписку, здурленість можна. Так, тузіний привід дав, не варто. На то я. Можна підключити карту, і він буде знімати скільки потрібно, типу буде жерти гроші, як навіжений, коли треба. Ні, такого ж нахер треба. Ну, ось є, ну потім іде возрастання моцності, жах. Ну, такий час. Я сидел за своим столом, коли молодой матрос Дриден вернулся с палубы. Ён поклал передо мной тое, что я попросил его принести, але сам ён был нейкі разгубленный и нават трошки напалоханы. «Добро, Дриден», — сказала я, — «а теперь я хочу, каб ты вышел и обвясtil усёй команде». «Так, капитан, и что им сказать?» «Скажи, что той, кто зацікаўлены посадой першага помощника, повинен зараз же з'явіцца тут, у мяне». Дриден выйшаў, а я тым часам рыхтавалася да першага ахвотніка. У думках я ўжо намагалася ўявіць, хто першы пераступіць парог маёй каюты. Ці будзе гэта Арнок Голы, або ж памочнік майго бацькі, восьміпальцевы Аба. Дзверы заскрыпелі, і ўвайшоў Фос Сякера, суворы мускулісты мужчына з грубым тварам. Да таго, як стаць піратам, ён быў салдатам, і таму ўваходзіў у лік маіх лепшых байцоў. Шкада, але яму давядзецца памерці. Я выстрелил з арбалета, які трымала пад сталом, таго самага, які Дриден прынес за сігналу ў труме. Стрела прышпіліла Фоза да дзвярэй маёй каюты. Фёс Сякер застагнаў, схапіўся за рану. Па яго дурным выразе твару я зразумела, што ён усё яшчэ не зразумеў, што адбылося. Я уперла ногу ў стол, уставила яе ў стрыме арбалета і нацягнула цеціву. Так, я уже читал, так. Любы, хто дастаткова амбіцыйны, каб першым адгукнуцца на мой заклік, занадта амбіцыйны для майго караблю, Фос. Прабач, сказала я. Ты... Фос спрабаваў загаварыць, але боль, падаецца, быў невыносны. Тым не менш, ён намагаўся выцягнуць за пояс сваю улюбленую сякеру. Улюбленую. Трэба аддаць яму належнае за спробу. Я оставила другі болт у арбалет і нацелила яго Фозу ў грудзі. Ведаю, табе ад гэтага не лягчэй, але я пахаваю цябе з пашанай, як і належыць мараку. Як твайго бацько, я бачыў вяроўкі, ты іх перарэзала, прашаптаў Фос, скрыгоўчы зубамі ад болю ў жываце. Яму нарэшце ўдалося падняць сякеру. Так, дзюкойся зараз прыбяру. Там засталіся. Even to... Наўрад ці это ён. Зараз. Не, это нават 11-й дзень. Так, вось звукуйся. Прыбраў. Ёма, я захапляю не гульню, а ўсё. Жраць бабкі дзеля таго, каб тэкст перакладаць, я не ведаю, колькі грашэй патрэбна ўсё гэта. Яшчэ гэта Спанч Боб кажа за ўласны досвед, у яго ж іншая мэта выкарыстання шыішкі. А я карыстаюся бясплатнымі там токенамі, бясплатнымі версіямі. Я махаў так без грашэй. В основном. Так. Так, яму нарэшце ўдалося падняць сякеру. Ну добра, тады я проста выкіну цябе як смецце. Я выстрелила.
Моц, з якої вылетел болт, откинул пирата до дверей, якія былі за ім. І ён выпаў мёртвы на палубу ля маёй каюты, дзе ўсе маглі яго бачыць. Арно голы першы падышоў агледзець цела. Ён зірнуў на мяне, на твары ніякага выраза. Подозраю, ён не стаў першым памочнікам, сказаў ён. Не, адказал я, кідаючы арбалет на стол. Я нахмурылася, гледзячы на пашкоджаныя дзверы. Адна з створак зляцела з завес. Потым я звярнулася да Арнока. Калі хочаш, гэтая праца твая. Ну, арбалета ў цябе ў руках я не бачу, таму я згаджуся. Для работы це реально прискорює команду в разів 10. Ну, тим більше. А, так коли там команда використовує, ну так не зівно, що я на таку лятаю. Потрібно на їжу, а не на переклад тексту. Ну, так, на їжу, на рахунки, на усілякі здарення, як там монітором. Телефоны, там яшчэ пэўная халера у мяне ёсць, яка... Я дурэю, год у мяне такі сабе, я вам скажу. Сыпецца усялякая ўфта. Не, стабачаецца на аднога в камандзе, наклад кожнаму спіска акрэма. І оперная шмаце. Гэта ж штуку-то оплачиваю? Тепер ось таке все. Ага. І халери собі. Вже треба їх розставити нормально. Що я это... Займаюся. Ай-яр. Да. Дорогие, конечно, шишечки. Так, рейнджер 5-го уровня. Ну все, можно стрелять теперь. Ось скоро скончится 2026, а пацанку ніяких не буде, що ти успів зробити, а що не. Я менавіта? Ти об чим ти кажеш? Зараз багато людей надивляться Твіттеру і думаю, що за одну ніч вони напишуть Counter-Strike типу з Клаудом. Або ще щось таке схоже. Ну... Марить не шкодно. Такі нерозумні люди, які не розуміють нічого. Ну, відомо. Не, ну може я в этом году то все ж таки дороблю-то переклад героя. Буде щось. Так, розбойником гаплик. А ну може я напав на привіда? Цікаво. Ой-ой-ой. Обороняемся. Бляха, я не зараз Піта Гірлі зажруть. А ну, заходь. Не, блядь, сдох додик.
О, досталіся. Я першы выскачала з шлюпкі на прысыпаны галькай пляж. Прайшло ўжо шмат часу з таго моманту, як я стаяла на цвёрдай зямле. Таму было неяк нязвычна, бо свет чамусьці не хістаўся пад нагамі. Часам, калі марак доўга знаходзіцца ў моры, ён адчувае нейкую марскую хваробу наадварот, калі апынаецца. Я ж не упомню, давайте опыняется, мне кидается. Так, опыняется на твердой земле. Таму было неяк нязвычна, бо свет... так... Я ўжо адчувала, як лёгкая млоснасць падкрадаецца да жывата, але сціснула зубы, не дазваляючы ёй ператварыцца ў нешта большае. Я прыплыла сюды, каб знайсці сухапутны шлях да горада Фрыгістан, бо яго кіраўнік Джорган Аднаногі мудра перакрыў усе падыходы да заліва велізарным ланцугом. Людзі, якія павінны былі суправаджаць мяне, усе вядомы добраахвотнікі, вылезлі з астатніх шлюпак і хутка выгрузілі мяшкі з ежай і скрыні са зброяй. Па дарозе мы пабудуем або скрадзем усё, што нам спатрэбіцца для аблогі Фрыгістана. Паступова усе шлюпкі вярнуліся на дзікую лісіцу, засталася толькі адна. У ёй сядзеў мой новы памочнік, Арнок Голы. «Спадзяюся, што ты не падманеш майго даверу і не аб'явіш сябе капітанам, пакуль мяне не будзе», — сказал я. «Нічога не абяцаю», — адказаў Арнок з непрыемнай усмешкай. Ад яго усмешкі ў мяне заўсёды мурашы беглі па скуры. «Ну, тады вось маё абяцанне. Калі ты скрадзеш мой карабель, клянуся, я цябе знайду і выпушчу твае вантробы». Арнок засмяяўся і махнуў рукой, адной рукой вяслуючы супраць буйных хваль. Зазвычай гэта была праца дзвюх чалавек. Я задавалася пытаннем, ці ўбачу я калі-небудзь яшчэ дзікую лісіцу. Дастаўшы шаблю, я падняла яе над галавой, каб прыцягнуць увагу ўсіх. Я ведаю, што мы піраты, і мы былі народжаны для бітвы ў моры, але я не хачу, каб са мной быў хоць адзін, хто не ўмее забіваць ворага і на сушы. За мной. Хутка штармавы праліў будзе нашым. Там, якщо запустив 10 агентів, це, скажімо, як 10 кодерів, за цим всім треба слідкувати і розумітися, а то вони такого нароблять, що тільки токени витратять і все. Ну, тим більше. Але, ну, шишки яны хутка ходять, тому що там 10 одразу. Хоча б щось добре ти зробиш у гэтым годзе. Ну, спадзяюсь. Тут ще вірить. А да гэтага ўсё кепскае рабе. Вось так вось ты хамяк. Жорст. Так, есть. Ну, тут в основном запись стрима заховывается. Треба з ними розібратися. Без полового місяця не викладав нічого. І он треба перекодувати. Дикий тік-ток навіть є, і інста. Там усё на твичі є способ. Ну, туди кліпи заливаються.
Я трымала галаву ў прахалоднай вадзе карыта для коней, калі да мяне падышлі два члены маёй каманды. Я змыла крывавыя плямы з твару і адкінула назад доўгія цяжкія ад вады валасы на спіну. Цяжкія ад вады валасы на спіну, ад якіх пачала прамакаць мая кашуля. Усе вартаўнікі пакараны. Нашы хлопцы зараз весяляцца, паведаміў восьміпальцевы Оба, мой другі памочнік і намеснік камандзіра, пакуль мы былі на сушы. Оба быў высокім, як для марака, сухім мускулістым целам і цёмнай скурай. Яго кароткая чорная барада была пасівелай. Гэта быў адзіны знак, што ён быў амаль узростам з майго бацьку да таго, як той памёр. Оба майстэрскі валодаў дзідай, бо дзесяцігоддзямі займаўся кітабойнай лоўляй, перш чым стаць піратам. Толькі без перабораў, загадала я. Мне патрэбны гэты горад з яго рэсурсамі, каб захапіць Фрэгістан. Я пераканаюся, каб нічога канчаткова не знішчылі, сказаў другі марак. Другі марак, Піт Гірлі, быў занадта прыгожым для пірата, адсюль яго мянушка. Але ў Піта Гірлі не было ні слабасці, ні жаночасці. Адзіным выключэннем былі яго цудоўныя белыя валасы да пояса. Ён быў бязлітасным байцом, які быў галоўным у майго бацькі. Калі хтось зарабляў удары бізуном, Піт Гірлі быў тым, хто іх раздаваў. Ён быў майстрам сваёй справы, і яму падабалася яго праца. Я правіла рукой, каб хапіць у горад вакол нас, і сказала: гэта горад злодзеяў. Злодзеяў-забойцаў быў лёгкай дабычай. Яны былі дэзарганізаваныя і непадрыхтаваныя да нападу. Але будьце ўпэўненыя, стары Джорган аднаногі будзе гатовы. Ён і яго народ варвары, яны створаны для бітваў, сказаў восьміпальцевы Оба. Мы ўжо захоплівалі караблі варвараў, упэўнена сказаў Піт Гірлі. Яны нязграбныя і дурныя, не праблема. На моры, заўважаў Аба. Так, Оба, так, зараз, правачка. Так. Так, выправіў. Так, мы будзем біцца на сушы, і мы будзем на тэрыторыі Джоргана. Адна з нямногіх рэчаў, якія мелі сэнс у словах майго бацькі, ніколі не змагацца паводле чужых правіл, заявіла я. Я не хацела, каб гэтыя двое падумалі, што ўсе свае ідэі атрымала ад бацькі, таму хутка дадала. Але сам ён не клапаціўся аб падрыхтоўцы. У гэтым плане ён быў дурнем. Вось чаму я хачу, каб вы двое пачалі трэніраваць нашыя войскі. Якія трэніроўкі, спытаў Гірлі. Я хачу, каб вы ўзялі ў нашу каманду ўсіх, каго зможаце завербаваць, і прывучылі іх да мяча, пальцы ці сякеры, да ўсяго, што трапіць ім у рукі, загадала я. Звяртаючыся да Обы, я сказала: ты возьмеш астатніх, магчыма, мясцовых оркаў, і зробіш з іх прыстойных стралкоў. Я не хачу, каб яны на полі бою стралялі сабе па нагах. Піт Гірлі пакруціў у пальцах пасмуту сваіх доўгіх валасоў. Я магу гэта зрабіць, але такой дысцыпліны, як у рафійцаў, у нас не будзе, не з гэтай бандай падонкаў. О, багі, не, сказала я. Я гэтага і не кажу. Я гэтага не хачу. Мне проста патрэбны людзі, якія змогуць супрацьстаяць варварам. Яны нават не абавязкова павінны выжыць. Ім проста трэба забраць з сабой на той свет яшчэ аднаго-двух ворагаў, перш чым яны памруць. Так, ну медузы гэта імбішчы, хоць яны і павольныя. Давядзецца нам доўга поўзаць тут. На самой справе трэба скончваць зараз, што дыліць. Яшчэ некалькі дзён адгуляем. Ага, Гірлі паўзроўніц стая. Можа, дарэмне на кашэўнікаў паперся? Щось іх тут шмат. Так, я дарэмліва на іх пайшоў.
Варвары гэтыя непрыемныя. Два разы б'юць. Пізда. Яны ўжо таўні забілі. Ой, якія яны пакуль бездапаможныя. Без войска. Да ўсё, зараз пайду. Трэба там кіпцюры вастрыць. Востраваць. Нічого не сказала? Та ўсё зразумела. Тут і казаць нічога не трэба. Пу-пу-пу-пу-пу. Ну все, добили. Там кришталь атаки смачненькие. Так, ну конечно Тулина. А, просто не хватает ресурсов. Ну что, можно ризикнуть на кочевников напасть. Треба подсунуться, напевно. А може даремно ризикнув. Отак ось. Гульня вилетіла. Ладно, это доля. Що? Тут Фоксі вже кіптюри точила. Это гульня сама вилетіла. Отак ось. Ну, хотя тоді відпочивати. Зараз на фоновий гук покину. А, не покину, там що тут вибити. Куди поїсти? Снова, коли заходите. Ага. О, да, лідерс погнали на 7 пристанок. Пілуй, Ітан, пілуй! Добраніч, Спанч Боб. Дякую, що був. Дякую, що знаєш. Так само. І за той шальоний монітор.
пачакаю тады выплаты з патрыёну, яна праз некалькі дзён, напэўна, павінная быць. Ось, і, напэўна, павінна хапіць мне там на ўсё. Дзякуй усім вялікі, што былі. Так, крэдыт, дарэчы. Нічога не ляціць. Трошечки обновил. Это самое. Паралика. Кредит. Додал категорию. Головний спонсор каналу. Ось, ну що, середа сьогодні? Відповідно, що будь у нас те саме каесочки. Всілякие такі. Спадзяюся, збярэцца там досць народу, ну, і тады будзе вясёла. Таму заходзьце, всіх буду рад бачыць, і сёння ўсім рады. Всім добраніч, ціхай ночы, мяу-мяу, і сёння тады пабачымся. Всё, мяу-мяу.